Гэта навіны рэгіёну на тэлеканале «Беларусь-1». У студыі Наталья Ігнаценка. Вітаю вас. Сёння ў Гомелі адбылася сустрэча навукоўцаў з кіраўніцтвам вышэйшай атэстацыйнай камісіі, падчас якой адбылася дыскусія па пытаннях падрыхтоўкі кандыдатаў і дактароў навук. Як азначаюць у камісіі, зараз шмат прадстаўленых для абароны дысертацый не ўтрымліваюць прынцыпова новай інфармацыі ці ўвогуле з'яўляюцца плагіатам. За 20 годов існавання нацыянальнай сістэмы атэстацыі навуковых работнікаў у Беларусі абаронена каля 1370 докторскіх і амаль 9,5 тысяч кандыдацкіх дысертацый. З такім навуковым патэнцыялам у прынцыпе можна вырашаць задачы любой ступені складанасці. Непасрэдна на Гомельшчыне навуковых работнікаў таксама шмат. Членаў карэспандэнтаў, акадэмікаў, доктараў і кандыдатаў каля 1800 чалавек. У іх актыве распрацоўкі ў самых розных сферах, ад геннай інжынерыі і касмічных тэхналогій да спартыўнай медыцыны. Іншая справа, что, как признаются сами навукоўцы, эффективность доследований можно повысить еще больше. У нас все условия для того, чтобы ничего не сдерживало. Я повторяю, есть и аспирантуры, докторантуры, достаточно, значит, средств для того, чтобы готовить кадры, но нужно больше сориентировать подготовку кадров, тематику диссертации на потребности реальной экономики, на потребности региона. Падчас сустрэчы з навукоўцамі кіраўніцтва вышэйшай атэстацыйнай камісіі размова аб яшчэ адной актуальнай праблеме. До 10% прадстаўленых для абароны работ адхіляюцца на розных стадыях. На думку старшыні камісіі Анатолія Афанасьева, гэта вельмі шмат. Недзе ў прынцыпе няма ніякай новай карыснай інфармацыі. Па сутнасці гэта рэфераты, а не навуковыя даследаванні. Недзе ўвогуле яўны плагіят. Асобныя прэтэндэнты на вучоную ступень нават пішуць з памылкамі. Пры гэтым некаторыя работы з поспехам праходзяць абарону на месцах. Сёння дзяржава зацікаўлена ў наяўнасці навуковага потенциалу, але не любой ценой. Требования повыше, чем у нас, чем в России, но мы не можем снижать требования и плодить кандидатов, докторов наук с низким уровнем знаний. Поэтому мы требования держим высокие. Но тем не менее у нас каждый год защищается примерно 50 докторов наук и 500 кандидатов наук. Олег Сентеров, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель». У гэтыя хвіліны ва ўсіх кінатэатрах вобласці адначасова праходзіць прэм'ерны паказ мастацкага фільма «Украсці Бельмондо». У Гомелі прэзентацыя арганізавана ў кінатэатры «Кастрычнік». У цітрах кінастужкі можна сустрэць шмат імёнаў знакамітых акцёраў і спевакоў. Олег Нестераў, Анатоль Кот, Пётр Ялфімаў, Ганна Бондарова і, канешне, галоўная зорка камедыі – народны артыст Расійскай Федэрацыі Александр Панкратаў-Чорны. «Украсці Бельмондо» – камедыя, у якой ёсць прыгода, эксцэнтрыка, лірыка і філасофія. Тут некалькі галоўных герояў, вакол якіх паспяхова падвязаны цікавы і непрадказальны сюжэт. Стваральнікі камедыі абяцаюць, што яна стане народнай з адпаведнымі героямі і крылатымі фразамі, як у фільмах Гайдая і Разанова. Напярэдадні ж на пачатку паказа кінастужкі адбылася прэс-канферэнцыя з удзельнікамі творчай групы фильма. Сегодня есть еще одна очень большая проблема в жанровом кино, особенно в комедиях. Она заключается в том, что последние лет 10, а может быть даже и больше, комедии снимаются на определенную аудиторию. Либо для тинейджеров, либо интеллектуальные, либо еще для кого-то. Мы решили попробовать сделать такой проект, который объединял бы, скажем так, зрителей разных аудиторий. Маладзёжна-міратворчая акцыя «Дарагое слово маці» завяршыла свой шлях па раёнах нашай вобласці. Урачыстую кропку ў сёлетнім сумесным праекце Фонда міру і Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі паставілі сёння. У Гомельскім дарожна-будаўнічым каледжы была арганізавана канцэртная праграма для шматдзетных і прыёмных маці, ветэранаў працы і грамадскіх актывістак з Добружскага, Веткаўскага і Гомельскага раёнаў, а таксама з горада Гомеля. Акция «Дарагое слово маці» праводзіцца другі год запар. Сёлета яе арганізатары праехаліся са святочнымі канцэртамі па некалькіх раёнах вобласці, а закрыццё вырашылі арганізаваць у абласным цэнтры. Мы хотим поднять статус матери в семье, обществе. Чтобы как-то еще больше заострить внимание всей нашей общественности на роль матери. Цеснае супрацоўніцтва дзвюх арганізацый Фонда міру і Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі прыводзіць да стварэння сапраўднага свята. Для всей молодежи Гомельщины поучаствовать в этой акции – это повод еще раз сказать своим мамам о той любви, о глубоком уважении, которое они испытывают к своим матерям. Возможно, не всегда где-то в будничной суете нам это удается, однако в сердцах каждого из нас большая любовь к маме, уважение.
Удзельніцамі міратворчай акцыі «Дарагое слово маці» сталі звыш 240 жанчын з усёй Гомельскай вобласці. Увогуле, кожная маці з'яўляецца актыўным міратворцам, бо толькі яны могуць усім сэрцам жадаць, каб на зямлі ніколі не было вайны. Приглашение на этот форум для меня было большой неожиданностью. Я, собственно, не многодетная мать, у меня 2 детей. Но я уже на пенсии 10 лет. И с удовольствием я продолжаю жить общественностью, вот именно общественной жизнью. Пяшчотныя словы падзякі гучалі са сцэны неаднаразова. Некаторыя нумары канцэртаў былі настолькі чуллівымі, што жанчыны проста не маглі стрымаць слёз. Толькі маці перажываюць за нас, калі мы лепшыя, і калі лепшыя не мы. Евгения Кімцова, Евген Макіенка, тэлерадыё, кампанія «Гомель». Узорны ансамбль танца «Дружба» прэтэндуе на званне заслужанага аматарскага калектыва Рэспублікі Беларусь. Напярэдадні ў Гомелі адбыўся паказальны канцэрт. Яркае выступленне назіралі знаўцы харэаграфічнага мастацтва і ацэньвалі члены прафесійнага журы. Яны аднагалосна прынялі рашэнне рэкамендаваць ансамбль на прысуджэнне ганаровага звання. Наш корэспандэнт Вераніка Варашыліна таксама праніклася майстэрствам таленавітага калектыва. Грацыёзны рух, вытанчаная пластыка, непадробныя эмоцыі. Кожны жэст танцораў раскрывае глыбокую ідэю і сэнс. Кожны танец адлюстроўвае асаблівую сюжэтную лінію. Здавалася, мова цела ў гэты вечар не ведала межаў, а яе магічная сіла заварожвала і зачароўвала ўсіх прысутных. Мы делали концерт для людей, и, конечно, мы хотели им подарить радость, улыбки, чтобы их сердца стучали вместе с нашими. И чтобы они, наверное, почувствовали то отношение к танцу, которое чувствуем мы. Сёлета танцавальны калектыў «Дружба» адзначыў сваё 65-годдзе. Пачынаўся ён з народна-сцэнічнага танцавальнага накірунку, які тут не пакінулі і зараз. Аднак, каб адпавядаць сучасным густам, калектыў пастаянна ўносіць навізну ў сваю творчасць. Удзельнікі ўжо асвоілі эстрадны танец у спалучэнні з класікай і цяпер выдатна працуюць у 2 танцавальных накірунках. 6 лет сейчас занимаюсь. Мне очень нравится. Я обожаю весь коллектив, особенно нашу руководительницу. Мы ее очень сильно любим и благодарим то, что она нас здесь всех собрала. И сегодня мы станцевали такой классный концерт дали. За сваю шматгадовую гісторыю танцавальны калектыў «Дружба» стаў культурным набыткам Гомельшчыны. Яго творчасць паспелі ацаніць як у нашай краіне, так і далёка за яе межамі. Мастацтва, якое дарылася людзям, цяпер мае ўсе шансы стаць заслужаным аматарскім. Аднак на гэтым творчыя планы калектыва не спыняюцца. Трудиться, еще раз трудиться. И постигать это искусство, потому что искусство танца – это, наверное, не только язык движения, это философия, психология и, наверное, очень большая книга, которую надо читать. Вераніка Варашыліна, Ігор Марышченко, тэлерадыё, кампанія «Гомель». Увосень, у шэрае і халоднае надвор'е нам усё больш хочацца цеплыні і утульнасці. Як вядома, мастацтвам ствараць яе валодае кампанія «Пінск-Дрэў». Вытворца мэблі нумар 1 у Беларусі прапануе добры сродак ад восеньскай дэпрэсіі – аднаўлення хатняга інтэр'еру. На этот раз наша съемочная группа наведалась в торговый центр «Пинск-Древ», расположенный в Новобелице, на улице Ильича, 331. Поистине внушительная коллекция мебели занимает здесь 3000 квадратных метров на 2 этажах. На первом экспозиция моделей эконом-класса, второй занимает более дорогая продукция. От разнообразия, как всегда, разбегаются глаза. Сотни наименований, мебель для гостиных и спален, кухонь и столовых, прихожих и детских комнат. Покупателя непременно впечатлят элитные кожаные гарнитуры, роскошные спальни, солидная корпусная мебель из массива дерева, изысканные обеденные группы. Разумеется, мебель товар априори не из дешевых, и далеко не у каждого есть возможность сразу выплатить полную сумму за диван или гарнитур. В компании «Пинск-Древ» это прекрасно понимают, поэтому идут навстречу покупателям. В нашем торговом центре существует рассрочка на 3 месяца с первоначальным взносом 50%. Также вы можете приобрести мебель в кредит. Существуют специальные предложения и акции. И также действует система скидок. В частности, несколько десятков наименований продукции сейчас можно приобрести по существенно сниженным ценам. Ну а если в торговом зале магазина вы вдруг все же не нашли подходящий для вас диван, кресло, стол, шкаф, гарнитур, не спешите уходить. Попросите продавца показать вам каталоги. Там вы найдете еще массу моделей, и любую привезут специально для вас. Понравившуюся продукцию можно изготовить по индивидуальному заказу. Составляется договор с предоплатой 50% от стоимости. Стоимость на момент поступления идет фиксированная. Срок изготовления до 2 месяцев.
Так что с Пинскдревом сбываются любые мебельные мечты. Производитель мебели номер 1 в Беларуси приглашает в свои фирменные магазины. В Гомеле, например, таковых 5. На Ильича 331, Малайчука 9А, Кожера 1, проспекте Ленина 3, а также Могилевской 1А на базе торгового центра ОМА. Сергей Нигеревич, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель». Один чалавек у рэанімацыі, другі ў аддзяленні траўматалогіі. Пад Калінкавічамі адбылося дарожна-транспартнае здарэнне. На загараднай трасе сутыкнуліся іншамарка і грузавы аўтамабіль. За рулём легкавой машыны знаходзілася 20гадовая дзяўчына, а побач з ёй 25гадовы пасажыр. На закругленні дарогі вадзіцель не справілася з кіраваннем, з'ехала на правую абочыну, а потым на сустрэчную паласу руху. Аўтамабіль ЗІЛ, які ў гэты момант рухаўся насустрач, не здолеў пазбегнуць сутыкнення. У выніку адбыўся моцны удар, абедзве машыны атрымалі механічныя пашкоджанні і сышлі з трасы. Вадзіцель грузавіка не пацярпеў, а вось дзяўчына і яе пасажыр з цяжкімі траўмамі былі шпіталізаваны. Вадзіцель зараз знаходзіцца ў рэанімацыі. Они гражданины Таджикистана, и очень трудно сейчас выяснить все обстоятельства данного происшествия. Первыми причинами является то, что у нее нет водительского удостоверения, а также сложные погодные условия, которые также послужили поводом данной аварии. І аб спорце. Галоўны трэнер Гомеля Андрэй Скабелка будзе кіраваць зборнай клуба ў Беларусі ў канцы кастрычніка, пачатку лістапада. Каманда правядзе вучэбна-трэніровачны збор, а 3 і 4 лістапада ў Киеве згуляе 2 таварыскія сустрэчы з нацыянальнай зборнай Украіны. Адзначым, у склад зборнай клуба ў Беларусі запрошаны 8 хакеістаў Гомеля і 4 прадстаўнікі са жлобінскага металурга. Менавіта гэтыя 2 каманды з'яўляюцца лідарамі сёлетняга рэгулярнага чэмпіянату краіны. Заўтра вогненныя рысі на хатнім ільду прымуць сталёвых ваўкоў. Адзначым, што ў 16 матчах абодва клубы пацярпелі ўсяго па адным паражэнні. Пачнецца паядынак паміж Гомелем і металургам у 18:30. І гэта была апошняя інфармацыя выпуску. У студыі была Наталья Ігнаценка. Удалага вам вечара і да новых сустрэч у эфіры.